Кто такая Наталья Холодович? Это артыстка. Спадзяюся думаць, што не дрэнная артыстка. Гэта мама, гэта добрая жонка, гэта, увогуле, мне здаецца, нядрэнны чалавек. Мне вельмі часта не хапае нейкага такога моцы ў характары. Бываюць такія сітуацыі, калі б можна было праявіць нейкі характар, адстаяць нейкую пазіцыю, вось. І часцей я, таму што, мяккі характар. Вось. І я шкадую, бывае, менавіта аб тым, што не дабіваюсь нечага, таго, чаго можна было б дабіцца. Я не магу сказаць, што ў прафесіі я дасягнула нейкай такой планкі, чым я магу ганарыцца, таму што я самаед. Мне ўвесь час не падабаецца тое, што я раблю. Я страшны перфекцыяніст. Даходзіць да нейкай клінікі дома, я магу ісці міма шторы, якая вісіць на вакне, і вот мне здаецца, што яна неяк крыва вісіць. Я пачынаю гэта неяк выроўніваць, не атрымоўваецца, я магу зняць, пайсці пасціраць, пагладзіць, павесіць назад. Вось, мне ўвесь час нешта не падабаецца ў сабе і не ведаю, гэта мая нейкая такая адмоўная рыса, пэўна. Вось, але што рабіць? Я люблю нешта рабіць сваімі рукамі. Неважна, гэта я гатую ежу, ці я па дому нешта раблю, ці я люблю чытаць. Я люблю проста сесці за руль машыны і магу ноччу сесці, паехаць. Люблю сваю прафесію, вельмі люблю. Я не магу сказаць, што я з дзяцінства марыла быць артысткай, но тое, што гэта будзе творчая нейкая прафесія, я ведала гэта пэўна. Наогул я люблю сваю прафесію за непрадказальнасць, за нейкую муку, за тое, што ты можаш тут адчуць тое, што ні за якія грошы нідзе не купіш. Ты можаш узняцца над зямлёю. І калі, выходзячы на сцэну, атрымоўваецца нешта небачнае нікому, самае важнае, каб атрымалася гэта ўзаемасувязь паміж гледачом і артыстам, і ён прыходзіў да нас яшчэ. Люблю заўраджанне, за тое адрэналін, які мы атрымоўваем ад прафесіі, вось за гэта, пэўна.